Ну ці знайшлі ви хоч штосьці? Не, здаецца, тут усё забралі да нас. Я просто хочу вернуть свою броню. Не могу поверить, что мы им дали усё забрать. Каб надзерці ім сракі, нам трэба рэсурсы. Давайте, хлопцы. Нам трэба нешта такое, каб атрымаць над імі перавагу. Народ? Что ты, мадам? Мне здаецца, я нешта знайшоў. А божухна. І ціцка сіла, гэта маё, ага. Так, слухайце, усе захоўваем спакой. Гэта маё, я першы сказаў. Вось гэта бляха-бабаха. Так, супраць такой зброі іншыя шансаў не маюць. Так, маё, не забываем. А чаму гэта тваё? У сэнсе, я ж вылеты ваяр, ёпта. Ты каўбой. І я першы сказаў, што гэта маё. А я першы знайшоў, так што базука моя. Цябе і так новая сякера, трэба і пра астатніх думаць. Не забываем, што я першы сказаў, што гэта маё, ага. Хлопцы, давайте мы крышачку подумаем вось тым, што ў нас у галовах вось тут. А пасля мы возьмем базуку і аднясём яе назад у лагер. Так, мы схаваем яе і скарыстаемся толькі калі будзе трэба. Згодныя? Ладно, згодны. Нормальны варыянт. Нарэшце. Ну што? Ну ўсё, прыехалі. Хто базуку спёр? Бен. А чаму гэта адразу Бен? Ты і на мою сякеру вока паклаў. Вы паглядзіце. Так, ладно, гэта хтосьці з вас. Альбо не з нас. Роун, я стаяла ў некалькіх метрах ад скрыні. Але ўсё ж гэта могла быць ты. Так, я бачыў, як ты ціхенька падкрадалася. Чаго? Ага. Гэта быў Рон, так? Ну так а хто ж яшчэ? Вядома, Не, так стопудово, ну паглядзіце на яго пысу, усё напісана там. Ты сам уже некалькі разоў казаў, што базука твая. Ты годзе вам. Ці хачу я базуку? Вядома, я хачу базуку. Гэта ж базука, хто яе не хоча, халера. Але галоўнае, гэта каманда. Я бы ніколі вас так не падмануў, вы што? Вы ж мае найлепшыя сябры. І я не падману вас нават дзеля найлепшай зброі ў гульні. Да я бы аддаў 1000 базук дзеля таго, каб пагуляць з вамі яшчэ адзін дзень. Я ж люблю вас, ну. Ай, Роун. Ладно, магчыма, мы крыху паспяшаліся з высновамі. Што ж ты творыш-то, Ірад? А, дык вось дзе курок. Ты сур'ёзна? Роуэн! Што я першы сказаў, што яна моя? Файна пашумеў, малайчына, Роуэн. А ў мяне толькі камень на палцы. Халера, за мяне, хавайцеся за мяне. Зараз я... Выпускаю Зевера. Ай-ой. А яно пустое. То? Роуэн! Сэнсе, як патрончыкі скрафціць? Зараз пагляджу. Адам, давай-ка хутчэй. Адам, што там? Снарады, патроны, ракеты знайшоў. Хтосьці мае 65 адзінак тытана? Чаго? Ту! А яшчэ яго трэба перад гэтым неяк перапрацаваць. Ёлкі вы халерныя, ну! Вось і лупі іх цяпер сваім капелюхом, Роуэн! Did you know that we have our own website where you can see the... Не так даўно у VLDL з'явіўся свой сайт, які яны прама зараз рэкламуюць. Мяне свайго сайта няма, але давайте не будзем забываць падтрымліваць вытворцаў свайго контента, любога. Ладно, жывы будзем, не паўром, напердзе шмат чаго цікавага.